Каю! Огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі що зіхатять, огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі що зіхатять, огнем. Вяртанне дадому. Догоняйте, трусики! У такія дні я не магу уявіць сябе ў іншым месцы. У такія дні я забываю, што іншыя месцы існуюць. Вось бы ўвесь свет быў такі мірны і спакойны. Пяток, што такое? Пяток зноў нешта ўбачыў, чарговае прароцтва. Цемрава холадам вее з самых нетраў інля. Калі чарада ацалее, адзін загіне. Калі чарада ацалее, адзін загіне. Хто ж? Мусіць быць выйсце. Так, выйсце ёсць. Давайте, старайцеся лепей. Час папрацаваць народную фрафу. Нельга абыходзіцца са мной як з рабом. Я капітан Ауслы. І я ім пакажу. Гей! Дзе вярбельнік? У нас уцякач. Знайсці яго. Не, вы мяне не вернеце. Не дазволю. Тут няма. Шукайце. Вялікі фрыз. Орех. І гус. І пяток. Яны ўсе былі тут. І ўсе цяпер мае. Папаліся. Ён быццам выпарыўся, генерал. Ён проста працаваў ля ракі разам з іншымі, а праз імгненне проста знік. І ты мог знікнеш, калі не адшукаеш яго і не прыцягнеш назад за вушы. Як загадаеце, генерал Крываўнік. Капітан Гваздзік, дапаможаш яму. Ну, проста цудоўна. Мы знойдзем яго мох. Спадзяюся, капітан. Не хачу апраўдвацца перад генералам.
Сёння Фрыз на маім баку. Схапіць яго! Отпусціце! Я мушу бачыцца з генералам! Не думаю, што гэта разумна, дружа. Ён зараз трохі на цябе раззлаваны. Але я ведаю дарогу да нары чужынцаў. Ведаю, як арэх знікаў і з'яўляўся ніадкуль, нібы вецер. Ён трызніць, адвядзіце яго ў астрог. Вы не разумееце? Дайце пагаварыць з генералам! Пусціце мяне! Адпусціце! Я загадваю адпусціць мяне! Можа, дазволіць яму сустрэцца з генералам? А раптам ён не хлусіць? Ха, сумняваюся. Але навошта яму было вяртацца? Ён ужо быў на волі. Няма чаго шукаць сэнсу словах і дзеяннях вар'ята мог. Але... Ты казаў, ён знік пад вялікай вярбой? Добра. Я схаджу і праверу. Не адпускаць, пакуль я не вярнуся. Гэта загад. Так, капітан. Ну як ён прымула? Дагэтуль паўтарае тыя словы зноў і зноў. Раней відзежы на яго так не ўздзейнічалі. Самотны харобнік вестку лесам нясе. Хто нас уратуе, загубіць сябе. Зноў тое самае. Тое ж прароцтва, што і тады. Перад тым, як крываўнік арыштаваў Гваздзіка. Тады з Гваздзікам нічога не здарылася, нічога не здарыцца і цяпер. Цемрава холадам вее самых нетраў інлі, калі чарада цалей адзін загіне. Арэх! Гус! Пяток! Здароў, Пяток. Добра, што ты вярнуўся. Нахваляваліся мы праз цябе. Прабачце, Ты што-небудзь помніш? я бачыў цемру, што слалася па зямлі. Нібы мяне крануў сам чорны трус. Так холадна. Так страшна. Усё скончылася, дружа. Не, усё толькі пачынаецца. Арэх! Ты тут! Голас Гваздзіка. Немагчыма. Ён не ведае дарогі. Гус! Гук з ніжніх нораў. Гваздзік! Гэта праўда ты? Як ты сюды трапіў? Вярбельнік знайшоў уваход у пячору. Напад крываўніка толькі пытанне часу. Што нам рабіць, Арэх? Вы мусіце пакідаць нару. Забярыце ўсіх, пакуль не позна. Ні за што. Крываўнік нападзе. Ён знішчыць вас, знішчыць усё. Як заўжды. Цемрава холадам вее. Мы завём гэтую частку сотамі. Папаўся, барвенак, ты даганяеш. Няпраўда. Калі хочаце пагуляць, гуляйце звонку. Ваша нара поўніцца жыццём. І радасцю. Без тваёй дапамогі мяне б тут не было. Не вяртайся ў Вафрафу. Заставайся з намі. Ты заслужыў спакой. Я мушу вяртацца, пакуль не пачалі шукаць. Магчыма, крываўнік ужо збірае армію. Табе аднаму не спыніць цэлую армію. Хадзем, пакажу нешта. Папаўся, а вось і не. Дзьмухавец. Вы для мяне надта хуткія. Ох! Бачыла, мама, мы абагналі дзьмухаўца. Я думаю, ён нам паддаўся. А вось і не. Мы хуткія, як элярах. Хто гэта, мама? Гэта Гваздзік, наш сябар.
Вітаю, Гвоздик! Вітаю. Побегли! Табе пашанцавала. Ведаю. Разгледзься наўкол, Гвоздик. Пяток убачыў гэта месца ў відзежах. Самотны ўзгорак, дзе вецер разносіць кожны шэпт. Вось што ты абараняў, рызыкуючы жыццём. Наш дом завецца Уотэршыпскім узгоркам. Уотэршыпскі ўзгорак. Не ведаю, ці ёсць у свеце лепшыя месцы. Яно такое адно. Прымула, Гвоздик. У нас ёсць план, як спыніць крываўніка. Я мушу ўбачыцца з крываўнікам. Гэта пячора. Ён мусіць ведаць пра пячору. Я знайшоў іх сляды. Гэта наш шанс схапіць арэха да яго чужынцаў. Вярбельнік, калі не заткнешся, я загадаю сваёй ауслі цябе прыдушыць. Ясна? Калі генерал даведаецца, што ты хаваў ад яго інфармацыю, мог ты будзеш пакутаваць. Абяцаю. На шчасце, ты не выконваеш абяцанняў. Хіба не? Не! Схапіць яго! Вярбельнік, растлумач. Я знайшоў дарогу ў іхнюю нару, генерал. Даруйце, генерал. Вар'яты бываюць назойлівыя. Арэх і чужынцы амаль у вашых лапах. Я прывяду вас да іх. Стойце, я выслухаю яго. Фрыз на вашым баку. Дзякуй. Вы не пашкадуеце, генерал. Спадзяюся на гэта, вярбельнік. Мусіць спрацаваць. Калі зробім падкоп пад навіслы камень, ён упадзе і перакрыў уваход у нару. О, вітаю. А ты... Гвоздик, гэта Ажына, наш геній па рыцці. Я столькі чула пра тваю адвагу, Гвоздик. Для мяне гонар пазнаёміцца. Для мяне наша сустрэча таксама гонар. Старына Гвоздик ідэальна ўпішыцца ў нашу чараду. Як думаеш? Я ўпэўнена ў гэтым. Нас чакае вялікая праца з падкопам. Мы яго зробім, але патрэбны час. Не ведаю, колькі яго ў нас. Я зараблю, каб часу было дастаткова. Мне пара вяртацца. Так, Ажына, Гус, разлічваю на вас. Пяток, мы з табой за Гвоздикам. Мы пойдзем у Эфрафу? Будзем чакаць ля ўваходу ў тунэль. Калі крываўнік наблізіцца, памчымся папярэдзіць чараду. Ужо лепей. І папрасіце Кіхара кружыць над Эфрафай. Чым больш вачэй прыгледзець за крываўнікам, тым лепей. Я прывяду памагатых і пачынаем. Калі ўсё скончыцца, убачымся на месцы сустрэчы. Прывядзём цябе дамоў па паверхні. Упершыню за доўгі час я бачу ў будучыні надзею. Няма сэнсу сядзець і чакаць крываўніка. Паглядзім, як можна яго здзівіць. Як толькі адчуеце, што камень зрушыўся, крычыце. Чым больш рыем, тым рыць небяспечней. Не чуў лепшага аргументу супраць рыцця. А Фрыз ведае, то іх шмат напрыдумляў. Трэба нешта рабіць. Рацыя. Калі тут з'явіцца армія крываўніка, у нас і шансу не будзе. Галоўнае не колькасць, юнача, а рашучасць. Цудоўная ідэя, Арэха, ты не скраў яе ў Ажыны. У мяне і свае ідэі бываюць. Ён дзіка адважны, калі вяртаецца.
Отважный? Ага. Але шалёный, ой-ой. Крываўнік! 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 Што адбываецца, мох? Крываўнік шукаў вас! Цішэй! Сёння мы нападём на нашых ворагаў. І знішчым усіх да апошняга труса. Эфрафа будзе кіраваць. Крываўнік будзе кіраваць. Крываўнік! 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 Гэта вайна, капітан. Уратуй нас, Фрыз. Выходзім. Гэта кепска. Кепска, кепска. Вы адчуеце смак бітвы, ваяры. Вяртаемся, кіхар! І як найхутчэй! Трэба папярэдзіць гуза! Пачалося, пяток. Крываўнік павёў армію. Гэта вар'яцтва! Трус супраць труса! Біцца і раніць! Дзеля чаго? Не ведаю. Нават сумняюся, што крываўнік ведае, але мы мусім спыніць яго. Гваздзік, вярбельнік мох за мной! Заднія шэрагі, стройся і за намі! Схапіць іх! Цяпер! Гэта ненадоўга! Хутчэй! Працягвайце! Амаль атрымалася! Здаецца, ён зрушыўся. Ты гэта ад самага пачатку кажаш, лаганец! Не будзь такім баязліўцам! Добра, але калі нас расплюшчыць, не скардзіся, што я не папярэджваў. Гуз! Паслухай, крываўнік вядзе армію сюды! Там трусоў, што зорак на небе! Разам з імі капітан Гваздзік. Гэта ўжо нешта. Не разумею, што можа Гваздзік, бо ты напалову не такі ваяр, як ён. Рый давай. Здаецца, я палову жыцця правяду ў брудзе. А другую палову ва ўцёках ад працы. Рый. Хто ідзе? Сябар або вораг? Калі вораг, ідзі адсюль. Крываўнік набліжаецца. Па вадзе і сушы. Ажына, як ваш падкоп? Нам трэба больш часу. У нас яго няма. Калі не зможам скінуць камень, прыйдзецца біцца. Ты не бачыў арміі, Гуз? Усе воіны Фрафы ідуць сюды. Затрымаем іх у найвузейшым месцы. Адвага і хітрасць, хлопча. Перамажы або памры, ды ўсё такое, капітальна. Так, варта паспрабаваць. Гуз, ты, пяток, лаганец і капітан Сітнік ідзяце за мной. Дзьмухавец, бяры вастраліста, паўночніка ды астатніх. Стойце ў ніжніх норах. Калі пройдуць нас, яны вашыя. Дапамажы вам, Фрыз! Гэта пячора магла б быць логавам чорнага труса Зынля. Адчуваю, як ён за намі назірае. Фантазія блытае цябе, вярбельнік. Я прытрымаў яе на тваім месцы. Здавайся, Арэх. Магчыма, я пакіну жыцці камусьці з вас. Будзем стаяць да апошняга, крываўнік. Тады вы памраце. У атаку!
Ёсць толькі крываўнік. Прызнайце праўду. Дапамажыце, не дамо ім прайсці. Вось і твой канец, гус. Не! Гвоздик. Даруйце, генерал. Гвоздик! За мной! Бачылі! Бачылі! Я казаў, генерал! Я ўвесь час ведаў, ён здрадзіў Эфрафе! Спыніць іх! Бягом адтуль! Гвоздик! Так, генерал, ты здрадзіў мне, Гвоздик! Я раздзяру цябе на шматкі! Генерал! Гвоздик! Отступаем! Маё сэрца разам з тысячай. Сёння мой сябар спыніў скокі навек. Мы ўбачым узыход Фрыза заўтра, таму што Гвоздик аддаў за нас жыццё. Ён быў бы шчаслівы з намі на ўзгорку. Такога, як ён, больш няма. Гэта быў ваяр з сэрцам шырэйшым за неба. Хто нас уратуе, загубіць сябе. Я прадбачыў, але не змог дапамагчы. Гэта не твая віна, Пяток. Што нам рабіць цяпер, Арэх? Тое, што продкі рабілі да нас. Працягваць жыць, Пяток. Працягваць жыць. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Леі Тацяне Ляўковіч, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцыяліне Ваяйковым, Сям'і Анфімавых, Яўгену Барановскаму, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Сяргею Еніну, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Подпишись на канал.